Да якіх страшных падзей рыхтуецца Лукашенко? Што здарылася пасля яго выпадковай заўвагі, а таксама з кім ваюе Рыгор Азаронак і што вядома пра вялікія грошы ды Сяргея Ціханаўскага? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Мацерная назва і абурэнне Лукашэнкі. Пасля яго заўвагі ўлады перайменавалі вядомую беларускую вышэйшую навучальную установу. Мінулай восенню ён наведаў Мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт і нечакана раскрытыкаваў яго назву. Был Иньяс? Был. Ну а что матерными словами обозвали? Это точнее, лучше или модно было? Ну, была же такая мода переименовывать институты на университет. Был институт, стал университет. Когда спрашивают дорогу, говорит, где? МГЛУ не знаю. А Ну Иньяс, так матерное слово. Как и наркоз. Чуть не ЛГБТ. Чыноўнікі адрэагавалі і цяпер паведамілі пра афіцыйную змену назвы навучальнай установы. Цяпер гэта Беларускі дзяржаўны універсітэт замежных моў, па-руску універсітэт іностранных языков, як таго і хацеў Лукашенко. Сакрэтная нарада і трывожная падрыхтоўка. Сёння Лукашенко выслухаў закрытую справаздачу міністра абароны Віктара Хрэніна наконт падрыхтоўкі да вайсковых вучэнняў Захад-2025. Таксама там абмяркоўвалася, цытата, «аператыўнае становішча ля межаў Беларусі і гатоўнасць да рэагавання на пагрозы». Падрабязнасці размовы трымаюцца ў сакрэце, але выйшаўшы ад Лукашэнкі, Хрэнін выступіў з трывожным паведамленнем. Ён сказаў, што ўдзельнікі манеўраў адпрацуюць планаванне прымянення ядзернай зброі і той самай ракеты «Арэшнік», якую расіяне ўсё абяцаюць перадаць Лукашэнку. Акрамя таго, Хрэнін заявіў, што галоўная задача беларускіх вайскоўцаў – гэта падрыхтоўка да адбіцця агрэсіі праціўніка, цытата. «Уся дзейнасць нашых узброеных сіл менавіта на гэта і накіравана». Канец цытаты. Гучыць гэта трохі дзіўнавата, бо нападаць на Беларусь ніхто не збіраецца, а хутчэй наадварот. Гэта нашы суседзі непакояцца, як бы з тэрыторыі Беларусі на іх ніхто не напаў. Але ж Лукашенко працягвае чакаць нейкага ўварвання і рыхтуецца да найгоршых варыянтаў. Нагадаем, што на тых самых беларуска-расійскіх вучэннях армія будзе трэніравацца вызваляць сваю тэрыторыю з-пад акупацыяй. Быў арыштаваны яшчэ адзін чыноўнік. На гэты раз губазік праз карупцыю прыйшоў па аднаго з начальнікаў галоўнага ўпраўлення аховы здароўя брэсцкага аблвыканкама. Па словах сілавікоў, 56-гадовы чыноўнік прыняў ад 42-гадовай жанчыны-медработніка $1000 за прасоўванне яе па кар'ернай лесвіцы. Але ж павышэння, як бачым, не будзе. І па выніку сам чыноўнік зваліўся са сваёй кар'ернай лесвіцы проста ў СІЗА. Цяпер яго чакае крыміналка за хабар і суд. Разгортваецца новая гучная і скандальная гісторыя з удзелам Сяргея Ціханаўскага. Цяпер гаворка ідзе пра вялікія грошы і расійскага мільярдэра Леаніда Неўзліна. Сітуацыя наступная. Неўзабаве пасля выхаду Сяргея на волю малавядомыя апазіцыйныя актывісты Руслан Хазін і Вячаслаў Япішка запісалі для яго дзіўны відэазварот. Яны прапанавалі блогеру 200 000 еўра, але ўзамен Сяргей мусіў перадаць ім фінансавую справаздачнасць офіса Святланы Ціханаўскай, а таксама звесткі пра асяроддзе сваёй жонкі. Для разумення, хто гэтыя людзі. Хазін – колішні работнік Гродна-Азота, які пасля працаваў электрамантажнікам у Расіі. У 2020-м ён далучыўся да пратэстаў і ўрэшце быў вымушаны эміграваць у Польшчу. Япішка, у сваю чаргу, гісторык і дробны прадпрымальнік з Брэста. На іх зварот прадказальна ніхто не адрэагаваў. Зрэшты, ідэя не выглядала сур'ёзнай, бо адкуль у гэтых актывістаў маглі з'явіцца такія вялікія грошы. Але калі ў іх і праўда ёсць рэсурсы на палітычную барацьбу, то чаму яны іх не выкарыстоўвалі, а чакалі вызвалення Сяргея Ціханаўскага? Аказалася, што ў гэтай гісторыі быў дзіўны працяг, пра які нашай Ніве расказаў сам Сяргей. Прыкладна тыдзень таму ён сустрэўся ў варшаўскім рэстаране з удзельнікам таго відэазвароту Русланам Хазіным, і той, маўляў, прызнаўся, што грошы не яго, а расійскага алігарха Леаніда Неўзліна. Па словах Ціханаўскага, сума вырасла да 300 000 еўра. Іх прапанавалі ўжо без усялякіх асабістых сустрэч і абавязкаў. Але ж Сяргей у выніку грошы не ўзяў і патлумачыў гэта так, цытата. «Мне зусім незразумелая зацікаўленасць ва ўсім гэтым Неўзліна. Ваяваць супраць маёй жонкі і яе каманды.
каманды, распускаць паклёп і нацкоўваць людзей паміж сабой. Таксама я чуў і пра крымінальную справу, заведзеную па факце нападу на расійскага апазіцыянера, дзе сцвярджаецца, што заказчыкам з'яўляецца менавіта Неўзлін. Відавочна, што такая падрыўная дзейнасць выгадная толькі ФСБ і КДБ. Канец цытаты. Неўзабаве пачалася другая серыя. Пасля гэтых слоў Ціханаўскага са сваёй заявай выступіў той самы Руслан Хазін, які запэўніў, што не прапаноўваў грошы Неўзліна, а проста раіў Ціханаўскаму звярнуцца па такую суму да алігарха. Пры гэтым Хазін паўтарае, што нібыта і праўда мае 200 000 еўра, якія гатовы абмяняць на інфармацыю пра дзейнасць Святланы Ціханаўскай. Неўзлін жа ў сваю чаргу ад актывістаў адхрысціўся, заявіўшы, што Хазіна і япішку ён не ведае і грошай ім ніякіх не даваў. Што з гэтага усяго праўда, са 100% упэўненасцю сказаць цяжка, але вядома, што Неўзлін насамрэч спрабуе ўплываць на сітуацыю ў Беларусі, фінансуючы СМІ і ініцыятывы, якія выступаюць супраць Аляксандра Лукашэнкі і адначасова спрабуюць дыскрэдытаваць Святлану Ціханаўскую. У прыватнасці менавіта Неўзлін з'яўляецца спонсарам Хартыі 97, якая жорстка крытыкуе дзейнасць Ціханаўскай і яе атачэння. Мэр Ліды Аляксандр Вярсоцкі адзначыўся чарговым людажэрскім выказваннем. Раней ён заклікаў сілавікоў Лукашэнкі не спыняць рэпрэсіі супраць беларусаў. Цяпер жа ён прызнаўся ў сваёй любові да Расіі і падтрымцы вайны. Падчас сустрэчы з дэлегацыяй Шалабаліхінскага раёна Алтайскага края Расіі Вярсоцкі паведаміў, цытата: «Я заўсёды адчуваў і працягваю адчуваць асаблівае пачуццё да расіян. Гэта не фармальнасць і не спроба падстроіцца пад сітуацыю. Гэта шчырая павага, якая фарміравалася з дзяцінства. Маё сэрца заўсёды належала Расіі. Гэта пачуццё непаказное і нечасовае. Я пра гэта заўсёды казаў адкрыта і працягваю казаць». Канец цытаты. Пасля ж Вярсоцкі заявіў, што цалкам падтрымлівае вайну і нават дапамагае расійскім акупантам. Зноў цытата. «Я цалкам падтрымліваю тую місію, якую выконвае Расійская Федэрацыя. Мы заўсёды дапамагалі, адпраўлялі гуманітарныя канвоі, збіралі рэчы для хлопцаў на лініі баявога судакранання. Гэты наш агульны клопат і наша агульная адказнасць». Канец цытаты. Тым часам Рыгор Азаронак пачаў сваю вайну і якраз такі супраць прарасійскіх актывістаў у Беларусі. Ён адкрыта пляжыць частку тых персанажаў, якія надта ўжо любяць рускі свет. І гэта выглядае дзіўна, бо Азаронак і сам фанат вялікай Расіі, але ў яго галаве гэта парадаксальна змяшалася з забажаннем Лукашэнкі. У выніку ён пачаў сыпаць прозвішчамі ворагаў і пагрозамі на іх адрас. Напрыклад, віцебскую прарасійскую актывістку Эльвіру Мерсалімову Азаронак вінаваціць у наступным, цытата: «Яна атрымала задачу сядзець тут і паслядоўна ўносіць раскол у саюз Беларусі і Расіі». Канец цытаты. Прапагандыст Міхаіл Юспа, для яго заўзяты фанат Ізраіля, Цахала і Масада, ну і заадно прарасійскі актывіст, які ненавідзіць Лукашэнку. Ва у Всевалада Шымова амбіцыі на вагон, а талентаў на тачку з гноем, плюс брат на радыё «Свабода». Сяргей Шыптэнка, зноў цытата, «хаваецца за ананімнымі каналамі, але ж беспаспяхова, п'е кожны вечар беларускі бальзам і вырыгае нянавісць на краіну». Юрый Баранчык, Александр Гронскі, Кірыл Авар'янаў і Артём Агафонаў для Азаронка уцікачы, ненавіснікі і паслядоўнікі чорнай справы Паўла Шарамета, які выконваў заказ пра заходняга алігархату. І ўсё гэта вельмі цікава, бо расколеныя падзелы сярод праўладных і прарасійскіх персанажаў набываюць ужо зусім дзіўныя і мудрагелістыя формы. Вядома ж, хай яны лепш грызуцца паміж сабой і пішуць даносы адно на аднаго, чым шукаюць здраднікаў сярод сумленных беларусаў. Гомельская чыноўніца пайшла ў суд і выпадкова раскрыла свой заробак. Жанчына працавала кіраўніцай дзяржаўнай установы пад назвай Гомельскі гарадскі цэнтр па забеспячэнні дзейнасці бюджэтных арганізацый у сферы фізічнай культуры і спорту. Пасля рэарганізацыі установы чыноўніца засталася без пасады і пайшла шукаць справядлівасці ў судзе. Ну і вось падчас разбіральніцтва высветлілася, што ў такой дзіўнай установе з сумнеўнай карыснасцю плацілі някепскія грошы. Як заўважыла выданне «Флагшток», суд прапанаваў сплаціць чыноўніцы кампенсацыю ў выглядзе 10 зарплат. Такім чынам жанчына атрымала 32 396 беларускіх рублёў, а значыць, яе месячны заробак складаў 3240 рублёў, а гэта больш за 1000 даляраў. З'явіліся новыя падрабязнасці гучнай трагедыі. На мінулых выхадных пад Мінскам насмерць збілі маладога трыатланіста Ціхана Сіневіча. Ён трапіў пад колы машыны, калі ехаў па ўзбочыне дарогі.
Цяпер жа высветлілася, што кіроўца аўто быў за рулём моцна п'яным. Экспертыза паказала ў яго крыві амаль 2,5 прамілі. Праз такі свой стан кіроўца выехаў на ўзбочыну, дзе і збіў раварыста. Прычым, убачыўшы, што нарабілася, мужчына не стаў дапамагаць пацярпеламу ці званіць у хуткую. Замест гэтага кіроўца хутка скруціў нумары са сваёй машыны і з'ехаў з месца здарэння. Неўзабаве мужчыну знайшлі і затрымалі. Цяпер ён знаходзіцца пад вартай і яму пагражае ад 3 і да 8 гадоў калоніі. Хітры план беларускіх чыноўнікаў. Міністэрства гандлю правяло апытанку сярод беларусаў аб тым, якія крамы працуюць найлепш. Лідарам стала гандлёвая сетка «Санта», і чыноўнікі выправіліся туды з праверкай. У выніку ведомства знайшло парушэнні заканадаўства ў 90% аб'ектаў кампаніі. Напрыклад, у кожнай трэцяй краме прадавалі тавары са скончаным тэрмінам прыдатнасці. Беларускія ўлады прыдумалі новую забарону і новыя правілы для бізнеса. Цяпер парламент разглядае новы законапраект аб дзяржаўнай рэгістрацыі і ліквідацыі суб'ектаў гаспадарання і прапануюць змяніць у ім наступнае. Удзельніку таварыства з абмежаванай адказнасцю, каб выйсці з кампаніі, трэба будзе падаваць заяву аб выхадзе асабіста натарыусу. Раней заява падавалася дырэктару, прычым гэта можна было зрабіць і па пошце. Адпаведна, многія пачалі падазраваць, што такая мера накіраваная ў першую чаргу на беларусаў за мяжой, а канкрэтней на заснавальнікаў кампаній, якія выехалі з Беларусі, але працягваюць весці там свае бізнесы. На справе жа сітуацыя тут не ў палітыцы. Калі зусім коратка, то раней несумленны дырэктар кампаніі мог сваімі дзеяннямі ускладніць жыццё заснавальнікам, ці аднаму з заснавальнікаў па просьбе ці загадзе іншага. Разумеючы гэта, беларуская бізнес-супольнасць стала падымаць пытанне закрыцця гэтай дзіркі задоўга да падзей 2020 года. Першыя абмеркаванні патрэбных змен адбыліся яшчэ ў 2019-м. Відавочнае рашэнне было ў тым, каб увесці ў схему трэці незаангажаваны бок у выглядзе натарыуса. На яго немагчыма націснуць, бо яго праца ў тым, каб зарэгістраваць жаданне аднаго з заснавальнікаў выйсці з бізнеса і пісьмова апавясціць аб ім таварыства і рэгіструючыя органы. Па новым законе акцыянер павінен будзе несці заяву якраз натарыусу, а не дырэктару. Урэшце, візіт да натарыуса не павінен быць асабістым. Нават калі сузаснавальнік жыве за мяжой і не можа з'явіцца асабіста, падаць заяву натарыусу зможа прадстаўнік па даверанасці. Махляры, якія дураць беларусаў, выйшлі на новы ўзровень. З дапамогай штучнага інтэлекта яны ўжо выкарыстоўвалі і Рыгора Азаронка, і нават Лукашэнку, а цяпер нечакана ўзяліся за Франака Вячорку. З дарадцам Ціханаўскай зрабілі нейрасеткавы ролік, дзе той распавядае пра нейкую сакрэтную схему ўзбагачэння. Пасля кліку на так званае расследаванне карыстальнік трапляе на фэйкавую старонку Еўрарадыё, дзе размешчана падробленая навіна і форма рэгістрацыі. Само сабою, калі запоўніць такую форму, то могуць з'явіцца вялікія праблемы. А вось мінскага пенсіянера ад махляроў выратавала міліцыя. 63-гадовы мужчына паверыў у разводку тэлефонных ашуканцаў і аддаў ім 90 000 беларускіх рублёў. После этого я сказал, что я все деньги снял. Она мне предложила, не помню, заворачивать деньги в газетку, в пакетик и езжайте на Уручье. Уже стоял там парень. Я отдал ему пакет деньгами. Але ж на мінскім вакзале кур'ера паспела затрымаць міліцыя і выглядае, што ён збіраўся весці грошы ў Расію. У выніку усе 90 000 вярнуліся да свайго законнага гаспадара. А вось у таго кур'ера цяпер вялікія праблемы, бо па-першае аказалася, што ён сам таксама стаў ахвярай ашуканцаў, набраў крэдытаў на 50 000 рублёў і ўсё аддаў аферыстам. Ну а па-другое, цяпер гора кур'ера чакае крыміналка за саўдзел у махлярстве. А вось 20-гадовы хлопец аддаў аферыстам 125 $000, якія належалі яго бацьку. У сацыяльных сетках юнак знайшоў прапанову стаць інвестарам і пачаў укладваць туды грошы. У выніку ўсё гэта аказалася добра адпрацаванай схемай ашуканцаў, і калі маладзён паспрабаваў вывесці свае грошы, то махляры зніклі, а падмануты інвестар пайшоў шукаць дапамогі ў беларускай міліцыі. Нашэсце буслоў здзівіла інтэрнэт. Беларускі механізатар выклаў відэа з поля, якое было проста усыпана бусламі. Відэа было знята ў Браслаўскім раёне, і аўтар роліка дзівіцца, што ніколі ў жыцці столькі буслоў не бачыў. Але ж у такім птушыным аншлагу няма нічога дзіўнага, бо буслы цяпер сілкуюцца перад верасеньскім адлётам у вырай, а на ўзараных ці прыбраных палях ім прасцей здабываць правізію – жаб, насякомых ці нават грызуноў. Вось такія навіны серады.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.